Вітаем вас! У эфіры праграма «Дыаблог» пра літаратуру. З вами, як заўжды, Стэла Чыркова і я, Тацяна Сівец, па-руску і па-беларуску адпаведна. Заходите на наш сайт diablog.by, пишите комментарии, присылайте нам смс-сообщения. Самые интересные мы вместе обсудим на нашей странице. Мы очень рады, что наша сегодняшняя тема так вас заинтересовала. И вы прислали нам столько комментариев, что они все даже не влезли в формат передачи. А ведаеце, сябры, што робіць пісьменнік, калі заходзіць у кнігарню? Ну, канечне, ён шукае там свае кніжкі. Ну і калі знаходзіць, то вельмі засмучаецца, бо іх яшчэ не раскупілі. А што рабіць, калі кнігі няма, таму што яе проста не давезлі да кнігарні? Мы запрасілі таго, хто дакладна ведае, ці ёсць ли жыццё за межамі Мінска. Наш сегодняшний гость Анатолий Крейдич, прозаик и драматург, лауреат премии «Золотое перо», главный редактор Ивановской районной газеты и председатель Брестского областного отделения Союза писателей Беларуси. Здравствуйте, Анатолий Николаевич. Витаем вас. Тема нашей передачи родилась, когда мы услышали историю, как вы не сумели в Брестской области купить собственную книгу. Расскажите нам эту историю. Сталося так, што мне спатрэбілася кніга, тыя, што ў мяне былі разышліся, трэба было падарыць. Я зайшоў у кнігарню купіць, яе не было. Прабачце, калі ласка, забыў сказаць названне, яна называецца «Родная шчымлівая». Ну, значыць, не знайшоў я эту кнігу ў храме ні праз год, ні праз два. За гэты год не стала самой кнігарні, яна была перенесена в іншую краму і стала там аддзелам, ну, асобным аддзелам, і в ёй мастацкай літаратуры не стала зусім. Толькі ну, соннікі, самі ведаеце, рэцэпты, дэтэктывы, любовные романы, все зразумела. Да, наши читатели пишут, что, может быть, и книг не хватает, потому что спроса на них нет. Люди меньше читают, может быть. Я вельмі здзіўляюся тым, хто гаворыць, што беларускую кнігу не купляюць. Я кажу, я не купляюсь, потому что я не маў крамах, попросту. Таму што у самім Іванове мне лягчэй в этом плане працаваць. Я могу. Вот калі першы раз з'явіліся по одной кніжцы, я не мог напісаць у газеце, што з'явіліся такія-то кнігі, тому што, ну, толку пісаць, калі яна ўжо куплена, яе няма. Чалавек ззаді, калі 100 кніжак, по 30 на кожны кіёск, то можна напісаць, што з'явілася, это па-першае. А тыя, хто мне тэлефанаваў альбо прыходзіў і пытаўся кнігу, яны ўжо будуць ведаць. Акрамя того, я могу ім патэлефанаваць і сказаць. Па-трэцяе, я могу апавесціць усе школы. Таксама. А школам патрэбны кнігі, значит, потому что я постоянно выступаю, и яны беруць кнігі. Дзеці, выкладчыкі. Анатолий Николаевич, ну вось згодна са статыстыкай, колькасць чытачоў паменшылася, а вось попыт на кнігу вырас. Што адбываецца? Можа быць, павялічылася гэтая каля літаратурная суполка, якая чытае, ходзіць на прэзентацыі. Вось вы праводзіце прэзентацыі ў бібліятэках. У нас ёсць нават сведчанні фотадакументальныя з гэтых прэзентацый. І ўсё-ткі, ці ёсць каму чытаць гэтыя кнігі? Хто прыходзіць на прэзентацыі? Для каго вы працуеце? Я скажу, усе прыходзяць. Калі это ладзіцца, скажем, ну, школы, школы гэта зразумела. Это Лунінская школа, тут вот написано «Лунінская восень», свята, якое мы арганізавалі, ну, арганізавана ўжо летась было 10 год, як яно ёсць, а, значыць, у рамках гэта свята ўжо 7 год, ось сёлета будзе 8, як, значыць, узнагароджваем прэміямі аблуканкама, ну, мы называем областной прэміяй імя Владимира Колесника. Самых таленавітых літаратараў вашага рэгіёну. Лепшыя кнігі, то есть аўтараў лепшых кніг выдадзеных, ну, в этом годзе. Я скажу, можна ганарыцца, таму што ад першага вручэння да апошняга вельмі вартыя кнігі. Большасць з іх выдадзена мастацкай літаратуры, ў выдавецкім доме «Звезда», 4/4. І самае цікавае, што у вас старшыня журы і старшыня аблвыканкама, ён чытае ўсе кніжкі, якія патрапляюць на конкурс. Значыць, Константин Андреевич Сумар, губернатор в области, читая, сапраўды. Анатолий Николаевич, ну все-таки у нас у сети все больше кажут, что книжка паперовая адыходзіць, агітуюць за электронные выданні, пишут, что ну, уже адмаўляюцца ад звычайных кніг, таких, якія набылі
Як вам здається, не минує ще час Для книжки? меня это, ну, якби, я про это и не задумываюсь, я упевнений просто, що паперова книга, як і паперові газети, часописи не помруть ніколи. Будут жить вечно. Вони будуть жити вічно. І зараз навіть я гляджу, що у світі недзе так з'являється тенденція, що люди більш охотно читають паперові, не хочуть з цим вот. У вас ще книжки електронної нема, так? У мене нема, поки що не треба. Ви спитали про презентації. Так. Хто приходить, хто читає, чим У цікавиться, ким? школах, ну, вельми цікаво, діти з таким захопленням слухають, наставники. Вот это в какой школе Ось вас це так у принимают? Драгичинській школі, целая другая Драгичинська выставка. школа. Ну, таких вистав, ладяться такі мероприємства по всіх районах. Вельми люблять не тільки в учнівських, у любих. Люблять з письменниками бачитися, послухати. Видать, это было и в советские часы. Казали, что зараз інший час, люди більш меркантильні, ці там думають про матеріальне. На самой справе, такие, які были, такие засталися. Вот немного о материальном. Но вообще, когда тему закрытия и сокращения книжных магазинов подняли, проблема, нам читатели написали в блоге столько комментариев, что мы и третьей части не можем даже в передаче обсудить. Две версии, самые такие популярные были среди читателей. Почему же такое сокращение? Почему книг все меньше? Первую вот Татьяна уже озвучила, что люди переходят на электронные книги, а вторая, что книги становятся дорогими, они становятся предметом роскоши. Их поэтому не покупают, ну и магазин вроде как не нужны. Я оптиміст. Все ж, я впевнений, буде та книга, тому що я пам'ятаю ті часи після розвалу Союзу, коли розвалилася Всё. книга видання, книга гандаль, і читач розгубився. Была стройная система, и она распалась. Стройные системы были разные. У книжной сферы так само была своя вельми выстроенная система, вельми добре выстроена. Після яна просто распалась. Люди, по-перше, перестали, дезориентовались. Что Не мог читать? сказать, где хорошая Одразу книга, столько где книжек хороший з'явилося автор, нових. а на той момент лавина просто графоманов полезла. А часом человеку все-таки не хапає Подказки густу, некой такої. подказки, або коли густу нема, то подказки. Бо не може він зрозуміти, що там зовсім не те, що не талановито, а безграмотно. Видавецтвам треба заборонити видавати ті книги, які пропонуються без редактора. Автор пропонує без редактора. А у кожного По-другое. видавництва Как же є это редактори, сделать? так? Ні, Ні? скажімо, обласних видавецтвах, у приватних видавецтвах, периферійних, я маю на редакторів? увазі, немає редакторів. Я не зрозуміла. можуть бути, але коли навіть є редактор там, цей автор принесе, того редактора треба заказати. Заказати, щоб він редагував і заплатити йому. Це я кажу про периферійне видавецтво. Тут у столиці зрозуміло, тут Але все редактори одно віддаються, все. переписувати за неким, це Значить, страшна праця. значить, це по-перше, щоб обов'язково був редактор. Іначе ми не будемо друкувати. Саш, ну все-таки вернемся до нашої теми гаворки. Есть у нас читач, есть книга, яку він хоче набити. І ось тут я бачу два варіанти. Альбо він сам їде по її видавецтво, може в Брест, може в столицю, при гэтым, до речі, економить, звичайно, бо в видавецтві можна танней набити. А другий варіант, він чекає, пакуль книга приїде до його сама, у його мястэчка ці нават вёску, дзякуючы тым жа кнігавыдаўцам, кнігараспаўсюджвальнікам. Вот у Францыі, напрыклад, гэта натуральная з'ява, як нам пішуць у інтэрнэце. А што рабіць берасцейцам? Чакаць ці ўсё-такі шукаць кнігу недзе ў сваім сельпо паміж крупамі і гарбатай, Пакуль скажам. што змагацца. Змагацца? Затое, каб Мы выйдем шчыльнымі радамі. калі спажывкааперацыя не возьмецца за розум у гэтым плане, а яна, напэўна, не возьмецца, А вы кажаце, аптыміст. то можна сабраць, я У ж гэтым не скончыў. сэнсе Значыць, можна ж сабраць іх недзе у кабінетах улады, скажем, скажем, кіраўніка в области, ці на рэспубліканскім узроўні Белспажыўсаюз, і сказаць, вы зможете, даеце слово, Книги без круп. что во всех районах, райцентрах, хотя бы, бо в Советском Союзе в вёсках великих были книгарни, значит, хотя бы во всех райцентрах были книгарни, потому что у многих нема зусім. Значить, пасля запатрабаваць праграму, як
прадаваць кнігу, ну, напрацоўкі нейкія. конечно. Каб выконаць, калі не змогуць это зрабіць, аддайце кнігагандлю, і ён будзе працаваць. Это спецыялізаваная вельмі структура, а вузкая спажыў ніша. кааперацыя не спецыялізавана в кнігагандлі. А там могуць забраць же ж. А наколькі, ну, я ж выступаю з гэтым пастаянна, з этой праблемай, і в Ліме выступаў. Так, Тетяна я Миколаївна, пам'ятаю. помніць, і якія водгукі былі гневныя. Самые розные. Мы еще дойдем. І в раённай газеце публікаваў на ўзроўні раёна, як это, каб, ну, але там яны не вырашаюць, відаць, не здольныя. Такім чынам, альбо змусіць спажывкааперацыю працаваць, але адразу думаць, як усё-таки перадаць Без яе, усю без кнігу спажывкааперацыі. кнігагандлю. Таму што, ну, я так Кожны думаю, што павінен яна займацца спажывкааперацыя сваёй справай. все ж таки не Адны зможа это прадаваць, зрабіць. грыбы, Можа, нават а не другія таму, што другія кнігі. не хочуць, ці што, не могуць Но яны. праблема ведь Альбо не там только. павінна, яшчэ ж у кожнай кнігарні павінен спецыяліст быць, які разумее, што это кніга. І чия Вот. кніга, хто напісаў, А і спросіць кнігагандаль, я аўтара яшчэ. думаю, спецыяльна падрыхтаваныя спецыялісты. Ён рыхтаваў бы іх, вучыў бы і так далей, таму што сістэма ёсць. Не, проблема же не только в магазинах. Для провинции вообще, как наши читатели метко выражаются, настали нелегкие времена. Библиотеки сокращаются. Причем этому есть вполне логичное объяснение. Пользователей меньше, пожилые плохо видят, читают мало, молодежь в компьютере, что нужно в библиотеке как-то людей привлекать. Уже не одной только книгой, про которую сказать, вот у нас она стоит на полке. Вот чем вы бы стали привлекать людей в библиотеке хотя бы, не в магазины? Ой, я таксама ведаю праблему па раёне, па вобласці. Яна прыкладна аднолькавая, я маю на ўвазе в раённых цэнтрах і вёсках, ну, як бы, Ёсць якія ці-небудзь в раёнах. яшчэ кнігарня ў вёсцы? Ёсць вёскі, сапраўды скарачаюцца. Скарачаюцца, па-першае, сельсаветы. Потому что мы-то переживаем не за Просто сельсовет, а за скарачаецца, библиотеки. на тэрыторыі сельсаветаў было па дзве тых бібліятэкі, па дзве тых, школьная і публічная. Цяпер не ведаю, як это звязаць з сельсаветамі скарачэннем, не ведаю. Магчыма, і можна звязаць. Але тое, што прымаць усіх чытачоў і школьнікаў, і дарослых, а калі ў школе гэта зручней і лепш зрабіць, яшчэ ж фінансавыя пытанні і так далей, прававыя там, Арганізацыя, іншыя. ўсё такое. Да, і, значыць, то в школе, калі зручнее все это зрабіць у Доме культуры, ну, звычайна бібліятэкі ў домах И культуры. туда будут ходить. І туди будуть і дзеці хадзіць па кнігі, і дарослыя. И достаточно просто, чтобы вот оно в было, и маленьких придут. вёсачках, там, дзе яшчэ чапелі нейкай бібліятэкі, скарачаюцца наогул і прадаюцца. Ну, будынкі прадаюцца, тому што звычайна ў малых вёсках і будынкі адпаведныя. Не, ну вот сейчас библиобусами называют те самые автобусы, которые привозят и водку, и крупу, и книжки. Но ведь на самом деле за границей библиобусы, это же Бібліобус передвижные привозить такие толькі библиотеки. кнігі. У Ну, нас ведь- бібліобус привозить толькі кнігі. Это не аўталаўка, ты не плытай. Аўталаўка прыводзіць свой. Аўталаўка говорят, привозит читатели, свой у нас товар, нет полноценных А яшчэ ж библиобусов ёсць, яшчэ ж настоящих. ёсць пошта ў нас на калёсах. Вось пошта таксама прывозіць тавар па заказе. Закажуць, там, я не ведаю, ну хлеб, відаць, не, а маецца на ўвазе. Ну, нешта рэдкае. Кнігу можна замовіць поштай Можна. у вёску? Ну, пошта, Холодильники, відаць, чайники. ну, можна. Можна, вось Ну, такое. все ж- Нет, а вот Шагин, полноценный библиобус, вот Союз писателей, если бы организовал, как за границей, настоящая библиотека на колесах, просто Яна передвижна. працуе, і працуе. Есть такие у раёнах уже? працуюць, у Івановскім раёне. Это ж, мы ж пішам пра гэта і паказваем у газеце і удзельнічаем таксама. Мы ведаем, што адпрацавана, і даўно працуюць бібліобусы. И популярностью І пользуются? я помню нават, калі яны пачаліся, то, відаць, гадоў 6 таму. Таму што помню, як першы раз ужо быў рэдактарам раённай газеты Івановскай, это 6 недзе гадоў прайшло. То прыкладна, магчыма, крыху пазней. І тады, ну, неяк было дзіўна яшчэ і вымаўляць тое слова Бібліобус. па-беларуску неяк не надо, дык мы па-руску ўжо Ты называлі абы бібліобус. ездзіў, абы прыводзіў беларускія кнігі, уже як яго назваць, хоць кнігарня на колах, абы яна даехала да патрэбнай Ну, вёскі. Бо бібліобус, раней жа, то- вось вы сказалі, была бібліятэка ў вёсцы. Я не магу сабе гэта ўявіць ужо, а вы бачылі. Тут пытанне не ў гэтым. Тут пытанне найперш фінансаванне саміх кніг. Калі прыйдзе кніга ў раённую цэнтральную бібліятэку, а
а гэта ж існуе раённа цэнтралізаваная бібліятэчная сістэма, ці все сельскія і вот это бібліобусы. То есть тады больш кніг паедзе ў вёску, новых кніг больш. Так што Ну, вось тут усё упіраецца Тут толькі все упираецца ў загад фінансаванне. начальства, які выдзеліць грошы і скажа, што Дык вось трэба. пры размове ў блоканкамі вот апошні раз, і гэтае пытанне было паставлена на кантроль начальніка ўправлення, і ён таксама сам прыме ўдзел у гэтым. Ну, правда, давядзецца і мне самому уключыцца і працаваць з Ну, усімі, вы ж старшыня з абласнога усімі аддзялення, куды без вас. раённымі аддзеламі культуры. Ну, поўную назву не буду казаць. То есть для бібліятэк, каб яны, скажем, я говорю, вось такая кніга выйшла і так далей, і так далей. Вы Колькі будете уже подказывать І калі я библиотекам. сам это, Правильно. А калі вы я не сам это зробите, кажу, ніхто не зробить. значить, начальник аддзела альбо дырэктар бібліятэкі, ну, як бы можа сказаць, ну, няма грошай, да, і все. Ну, да. А калі гэта пад каўпаком у Паперку ўлады, принесли і с ведае, што подписом, да. там рэзалюцыя трэба выконваць. То сразу и Тады- деньги найдутся. Так. Ой, ну я памятаю гэты артыкул, про які вы гаварылі у Ліме. Ваша думка пра тое, што не спраўляюцца кнігагандляры, кнігавыдаўцы з тым, каб давесці кнігу да рэгіёна, да вашага Іванова. Ну, не будзем зараз завочна з імі дыскутаваць, хаця яны, канешне, вельмі пакрыўдзіліся найперш чамусьці на тое, што вы сказалі, што яны кнігу зрабілі занадта дарагой. Ну, сапраўды, можа быць, якраз у гэтым праблема, што кнігі зараз менш купляюць, што яны моцна падаражэлі, яны сталі раскошы, як уже пішуць нашыя чытачы. ў Ну, а інтэрнэце. сабекошт кнігі, а я браў у выдавецтве сабе нейкую колькасць экземпляраў, я плаціў свае грошы. Я, як зараз помню, недзе 63, здаецца, тысячы. Вот недзе вось такая 61, можа 63 тысячы. Каштавала родная шчымлівая. А в краме сказали, калі я прасіў заказаць эту кніжку, яны даведаліся і сказалі, слухайце, она 96 тысяч каштуе. Дык колькі ж адсоткаў трэба накруціць на этой кнізе. Можа, на віно столькі не накручваюць чарніла гэтае, чым на кнігу. Ну, это зусім абы што таксама это у ходзе, у рабочым парадку трэба адпрацоўваць. Ну, вось А нашы чытачы і пішуць, што можна проста разарыцца, калі адчыніць краму кніжную недзе ў мястэчку ці на вёсцы. Я то пастараўся самае такое аснову, што трэба змяніць найперш, в глобальным плане змяніць. Ну, вось Не, забралі ў а гэта спажыў ў рабочым кааперацыі, парадку. аддалі кнігагандлю. А Так. што гэтым кнігагандлярам рабіць? Ім жа трэба сапраўды ці перавучвацца, ці ну неяк па-іншаму людзей наймаць, які ўмеюць прадаваць менавіта кнігі. У кнігагандлі сваё кіраўніцтва, яны ведаюць, Яны як хай гэта думаюць, рабіць. правильно. Яны ведаюць, як гэта рабіць. Правильно, мы за них решать не будем. Дзякую вам. А расскажите, пожалуйста, о проекте «Литературная карта Брестщины», только не о той его части, которая уже закончена, а о том, что с ним будет дальше. Наши читатели почему-то очень ждут сайт. Где можно поглядеть. Да, и вся, где адразу будет настоящая всю карта. Электронны варыянт літаратурнай карты Берасцейшчыны. Я Да. так зразумеў. Ведаеце, падказалі папросту. Недзе не ўсё паспяваеш, а вот мяне яшчэ адна падказка, тым больш па тэлебачанні многа людзей Якія будуць назіраць. аўтаматычна І я вже залучаць несу перад звесткі. усімі адказнасць за тое, што гэта трэба зрабіць, абы людзі просяць. Значыць, яна запатрабаваная, гэтая кніга. І я это ведаю, таму што у бібліятэках і школьных і публічных яна замусоленая, З додаткам, да? зачытаная, таму што з тонкай вокладкай это вельмі бачна, што там яе взялі ўжо сотні, напэўна, Ну, гэта ўжо не так цікава. А калі б на сайце Так, пабачыць. сайт Брэсцкага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў існуе ўжо амаль столькі, колькі аддзялення зрабіў Еўгапеев Валерый, і прыгожым зрабіў, і насычаным вельмі, там усе кнігі. Но Ну, карты там на есть нем информация. нету, я Там і специально літаратурная смотрела. карта, але толькі вокладка є. Значыць, Ну, а будем мы маем читать. на ўвазе, каб гартаць усю эту карту Конечно. в электронным варыянце. Это значыць, ну, справа ў тым, што нам аблягчае эту задачу тое, што ёсць электронны варыянт этой кнігі. Ну, экземпляр, можна ўжо той, пачынаць які на працу, флешку конечно. можна скачаць на камп'ютар, а з яго ўжо рабіць сайт, літаратурная карта. І пасля таго, як выйшла кніга, многія ж дасведчаныя яе чыталі і падказвалі, у мяне цэлы спіс, недзе недакладна, згод нейкі недакладны, нешта, ну, такое дробязі, можа, нешта але памянялася. так гэта ж можна памяняць у электронным варыянце.
А все-таки, Анатолий Николаевич, не могу перестать сумнявацца. Я памятаю апошнюю кніжную выстаўку ў Мінску, як людзі спакойна выкладалі по 200, по 300 тысяч за нейкае замежнае выданне, пасля... Так. Пасля падыходзілі да нашых. Ось. І Абсолютно. кажуць, дорага нешта, 50 тысяч у вас кніжкі беларускія, дарагія, не будзем мы купляць. Хаця вось у сеціве кажуць, што стаміліся і ад класікаў, і ад бестселераў. Можа быць, ну, нешта не тое мы пішам. Можа, нам трэба перафармацироваться И нам нарешті. треба, Про конечно, что В какую писать? сторону требуется? У бок, Каб читали и не шкодовали и по 200 тысяч. каб там і лёгкасці было больш, бо в беларускай літаратуры нават і в сённяшняй тыя, хто шукаюць лёгкасці, то чамусьці скатваецца У морализаторство некое. адны на маралізатарства, іншае наадварот, зусім наадварот. Слишком Философия. легкая. такая на нізме, глибокая. на нізкія, як бы арыенціруюцца на нізкія пачуцці, а чытачоў же ж, як і тых, хто любіць попсу, таксама многа. Их больше. Да. Вось, і эксплуатуюць вось это. Значыць, той, хто можна прывесці ў прыклад, скажем, ну, каго? Того ж Валерія Гапеева могу прывесці ў прыклад, які выкладае ў сеціве свае кнігі, разбівае на часткі сваю кнігу. І глядзіце, колькі прачыталі першую частку, пасля, а колькі другую. І пасля колькі трэцюю. А І калі канец не першую выкладвае? частку, калі Каб першую чтобы частку купили, да. прачыталі 170 чалавек, другую 37, а трэцюю 7, то гэта, слава Богу, у яго все чытаюць часткі, значыць, ён, бачыце, як вывучае, значыць, зачапляе, і чалавек, які прачытаў першую частку, абавязкова прачытае другую. А вы так не пробовали со своими читателями, чтобы узнать? Пакуль не спрабаваў, чамусьці вельмі многа трэба займацца іншымі, і займаўся б, калі б час быў, таму што яшчэ газету рэдагаваць трэба. Мы так удачно заговорили как раз о мотивации, так сказать, читателей. Наверное, вы помните, в 2012 году сначала Тутбай сделал свой рейтинг самых популярных, успешных писателей, а следом Союз писателей выдвинул свой. Тутбай судил по тиражам, по продажам, по каким-то маркетинговым вещам, а Союз писателей по библиотекам. То есть такой рейтинг запрашиваемости в библиотеках. Если помните, то вы в рейтинге Союза на втором месте. Аж смешно. Каждую вашу книгу Приемно. прочли в библиотеках больше 3 человек. Ну, 3-6 человек не будем говорить, просто скажем больше 3. Получается, что имена и в том, и в другом рейтинге практически не совпадают. Вот как по-вашему, почему люди одни книжки читают в библиотеках, а другие покупают? Как это вышло? Пытанне на пытанне мы перайшлі, значыць, ёсць бібліяманы, якія даўным-давно прывыклі хадзіць у бібліятэку, яны без этого не могуць. Бяруць да хаты, могуць сядзець. Вот там, дзе жывеш, вот я сваіх, напрыклад, ведаю, якія пастаянна... Яны перачытаюць усё на свеце. Іх Но не покупают. надта много, але не Спадабаецца адзінкі, проста. далёка не адзінкі іх. Адны гістарычныя ўсё, іншае мастацкае, іншае, ну, лёгкае, вот это, яшчэ і грошы плацяць вось за дэтэктывы гэты. У бібліятэках, там же фонды. Но там дешевле, да. Ну, все низкое платное, а все высокое бесплатное. И повинно быть, видать, так. Да, И плата это повинна правильно. быть больше, напевно. Не-не-не, каб читали больше высоко, бо бесплатно. Так я кажу, плату за низкое высокую зробить. А, А библиотека Не, человек приход вырашить, больше, и библиотека раз купить дорого, больше значит хороших добро. книг. На это я гроши. Но получается, что это один вид людей, да, которые в библиотеках читают, а которые в магазины ходят и покупают, это другие уже люди. А я тут нават цяжка сказаць. Па раёнах зусім не магу сказаць, таму што там кніг няма мастацкіх кніг. А скажам, в обласці, ну, областная бібліятэка і гарадская бібліятэка збіраюцца аўдыторыі такія, калі это прэзентацыя, здаравенныя аўдыторыі, але людзей многа. Ну, яны, хто яго ведае, чаму ён так робіць? Людзей многа, адзін так робіць, іншы так. Нехта не прывык да бібліятэкі зусім. Ну, змалку яго не прывучылі да бібліятэкі, ці яшчэ па нейкіх прычынах. Не ведае ён. А в краме, ну, а зразумела, вам што прыемна больш? Калі вашу кніжку 5 чалавек купяць, ці 5 чалавек прачытаюць яе ў 3 бібліятэцы? и 6 человек. Неважно, 3,5 не будзем. Мне, я нават не ведаю, мне, значыць, все роўна, абсалютна. Абы Ці чыталі. набудзе, ці, значыць, у краме, ці возьме ў бібліятэцы. Мне галоўнае, каб ён прачытаў,
І каб зрозумів мене, той, що написав, каб йому сподобалося це, каб він подумав, здорово, що я її взяв. Ой, І що й після праз так деякий час будем. поліції зняв, полюбувався і поставив. Как замечательно. Дякую, Анатолій Миколаївич. Спасибо. Дякую вам так само. Сёння ў межах праграмы «Дыаблог пра літаратуру» мы гутарылі з пісьменнікам, старшынёй Брэсцкага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Анатолем Крэйдзічам. Спадзяемся, што голас нашага госця будзе пачуты ўсімі тымі, каму сёння патрэбна кніга, і яны яе нарэшце атрымаюць. Бо вам жа, я спадзяюся, кніга патрэбна? Чытайце, каб жыць, так казаў брытанскі пісьменнік-рэаліст Генры Філдинг. І самая кепская парада на сёння. Если вы хотите поделиться опытом, задать вопрос или предложить актуальную тему для нашей следующей беседы, добро пожаловать в наш блог. Ждем ваших комментариев. Спасибо, что помогаете нам делать передачу. С вами были Татьяна Севец и я, Стелла Черкова. До встречи! Шчасліва!